Зваленне абяцала беларускім палітвязням пачатак новага жыцця. Аднак для тых, каго сілай выправілі за межы краіны, свабода аказалася з горкім прысмакам. Менск пачаў сістэмную практыку анулявання пашпартоў. Першыя сігналы паступілі ад тых, хто выйшаў на волю яшчэ летась. Людзі, якія атрымалі дакументы на рукі пры выездзе, вырашылі спраўдзіць іх статус праз афіцыйныя сервісы. Вынік ашаламіў. Пашпарты, якія павінны былі дзейнічаць яшчэ гадамі, пазначаны ў сістэме МУС як несапраўдныя. Спраўдзіць статус свайго дакумента можа любы грамадзянін Беларусі на сайце Міністэрства ўнутраных справаў у раздзеле «Праверка несапраўдных дакументаў». Для гэтага трэба зарэгістравацца ў асабістым кабінеце. Менавіта там дзясяткі былых вязняў пабачылі запіс, які фактычна анулюе іх юрыдычную сувязь з дзяржавай. Пры гэтым у беларускім заканадаўстве няма прамых падставаў для такога кроку. Пашпарт становіцца несапраўдным толькі пры страце грамадзянства, але паколькі фармальна яно захоўваецца, улады выкарыстоўваюць бюракратычную шчыліну, пазначаюць дакументы як непрыдатныя для выкарыстання праз нібыта страту альбо пашкоджанне. Наступствы гэтага кроку катастрафічныя. Усе банкаўскія карты, сім-карты і доступ да дзяржаўных электронных паслуг блакуюцца аўтаматычна. Звесткі пра несапраўднасць з вялікай імавернасцю трапляюць у базы Інтэрпола, што можа прывесці да затрымання чалавека на любой мяжы. Акрамя таго, без дзейнага пашпарта немагчыма афіцыйна ўладкавацца на працу ці нават заключыць дамову арэнды жылля. Ануляванне пашпартоў – гэта новая форма гібрыдных рэпрэсій. Рэжым стварае для сваіх апанентаў сітуацыю прававога вакууму, дзе чалавек фізічна вольны, але юрыдычна больш не існуе. Кажуць, сітуацыя патрабуе разбору і трэба разабрацца, што ж это за такая гісторыя з пашпартамі, што яна азначае з прававога пункту гледжання перш за ўсё, і дапаможа нам у гэтым праваабаронца былы палітвязень Леонид Судаленко. Добрый дзень, спадар Леонид. Спадар Леонид. Добрай раніцы. У сераду з'явілася інфармацыя, што былым палітвязням, якіх вывезлі з Беларусі, анулююць пашпарты. Раскажыце, калі ласка, пра гэта больш падрабязна, ці былі раней такія выпадкі? Ну так, у публічнай прасторы з'явілася інфармацыя пра тое, што у тых палітвязняў, якіх вызвалялі ў снежні, 13 снежня, вось ануляваныя пашпарты. Гэта у тым ліку і тычыцца маіх сябраў, калегаў па праабароне, Беляцкага Алеся, Уладзя Лабковіча. Яны таксама заявілі пра тое, што не прайшлі праверку, ці праверылі свае пашпарты, а яны ўжо ануляваныя. Так, як гэта будзе ўплываць на іх сённяшні стан? Ну, дзякуй і літоўскаму ўраду, і польскаму ўраду, як бы гэтыя пытанні вырашаныя. Я маю на ўвазе з легалізацыяй. Самае галоўнае, што нават з даведкай без пашпарту палітвязні ўсё ж у рэшце рэшт атрымліваюць тут легалізацыю, і в прынцыпе можна далей атрымаць паспарт замежніка, што дазволіць тут у межах краін еўразвязу свабодна перамяшчацца. Тым не менш, калі казаць пра будучае вяртанне назад, ну, вядома, што праз мяжу немагчыма прайсці мяжу беларускую, ці то з боку Польшчы, ці то з боку Літвы, калі ў чалавека наогул адсутнічае пашпарт. Як гэта сітуацыя у будучыні будзе вырашацца, пакуль ніхто не скажа, таму што назад па даведцы ў краіну наўрад ці хто пусціць. Вось я бачу тут хутчэй вось адразанне вяртання назад, такую вось самую галоўную праблему, таму што безумоўна, ёсць праблемы з легалізацыяй, але я ўжо сказаў, што яны вырашаюцца. Ну, здаецца, што беларускі рэжым прама такі лідар у вынаходніцтве спосабаў, як прабіць дно чарговы раз. Але вось гістарычна, ці сапраўды гэта сітуацыя унікальная, чыста беларуская, ці ў гісторыі былі ўсё ж прэцэдэнты з ануляваннем пашпартоў уласным грамадзянам? Ну, безумоўна, самы такі свежы прыклад, гэта некалькі год таму, мабыць, у 2023 годзе у Нікарагуа тады, калі высылалі палітвязняў, іх пазбаўлялі нават грамадзянства. Безумоўна, беларускі прыклад не самы жорсткі, таму што ануляванне пашпарту не з'яўляецца пазбаўленнем грамадзянства. Фактычна усе тыя людзі, у якіх пашпарты анулявалі,
анулявалі, яны застаюцца грамадзянамі Беларусі. Але ж у базавы закон пра грамадзянства беларускія ўлады ўжо ўнеслі пэўныя змены. Вось памятаеце гэтай публічнай заявы і Лукашэнкі, і міністра МУС Кубракова, якія казалі пра тое, што трэба наогул пазбаўляць грамадзянства і забараняць уезд у краіну, нават гучала до 30 гадоў. Тым маецца на ўвазе, хто па іх меркаванні здзейсніў крымінальныя злачынствы экстрэмісцкай ці нават тэрарыстычнага такога накірунку. А ўвогуле, ці ёсць у беларускім заканадаўстве падставы для анулявання пашпартоў? Ну, безумоўна, ёсць жа гэты базавы, мабыць, 294 указ пра пашпарты. Там ёсць пералік гэтых усіх падставаў. Гэта ці смерць чалавека, ці перамена імя, прозвішча, напрыклад, да, там страта, крадзеж пашпарту. Усё гэта падставы законныя, яны прапісаны ў базавым законе. Калі па законе дазваляецца прызнаць, ануляваць той ці іншы пашпарт. Але вось як палітычнай санкцыі такога там няма. І безумоўна гэта палітычны пераслед. І безумоўна гэта такая новая, скажам, сітуацыя, з ёй трэба яшчэ разбірацца. Ці анулявалі пашпарты толькі ў тых, каго вывезлі ў снежні, ці будуць ануляваць пашпарты, каго вывозілі ў верасні мінулага года, ці зараз каго вывозілі ў сакавіку. Будзем сачыць за гэтай сітуацыяй, але падкрэсліваю, гэта сітуацыя новая. Які далейшы крок зробіць беларускі рэжым, пакуль невядома, будзем назіраць. А якая можа быць рэакцыя вось праваабаронцаў і тых інстытутаў, якія займаюцца міжнародным правам? Ці як это расцэньваецца, як пазбаўленне грамадзянства, як парушэнне правоў чалавека, як гэта можна кваліфікаваць? Гэта злачынства рэжыму, бо гэта сапраўды злачынства, пакідаць людзей без дакументаў, падвяргаць іх яшчэ нейкаму эмацыянальнаму такому ціску і псіхалагічнаму, і проста пераследу за мяжой. Трэба гэта ўсё апублічваць, збіраць звесткі, апублічваць гэтыя звесткі, казаць пра тое, што палітычныя рэпрэсіі вынаходзяць новыя формы ў Беларусі. Не маўчаць, гэта самае галоўнае. Таксама я раю кожнаму, у каго ануляваны пашпарт, уступаць, усё ж спрабаваць уступаць у камунікацыю з беларускім рэжымам. Часам яны яшчэ адказваюць на запыты. Не заўсёды, канешне, таму што паколькі я ўжо сказаў, калі яны нас выкрэсліваюць з прававога поля, дык яны нават і не адказваюць. Тым не менш, спрабаваць усё ж атрымаць адказ, на якой падставе у таго ці іншага чалавека ануляваны пашпарт. Таму што, зноў жа, вяртаючись да базавага закона, мы кажам, што такой падставы, як палітычны пераслед, у законе няма. І, безумоўна, гэта прававое бязмежжа. А ці дае гэтае рашэнне ўладзе нейкую практычную карысць рэжыму, акрамя ціску на былых палітвязняў? Нафта падзешавее ў іх можа. Ага. Нафта наўрад ці падзешавее, але, канешне, у пэўнай ступені абмяжоўвае людзей у распаражэнні маёмасцю, фінансамі, ускладняе, мы ўжо казалі пра тое, легалізацыю за мяжою, так, робіць былых палітвязняў больш залежнымі ад рашэнняў дзяржавы, невядомы далейшы правовы статус гэтых грамадзян, да. Ну і, безумоўна, гэта такі сігнал іншым, што нават пасля вызвалення вы все равно знаходзіцеся пад кантролем. Вось, напэўна, такую мэту перад сабой ставіла ўлада, каб у тым ліку і на гэтых прыкладах паказваць, глядзіце, што будзе з вамі, калі вы раптам будзеце займацца, па іх версіі, экстрэмізмам ці нават тэрарызмам. Такія сядзяць і пагражаюць там, глядзіце, нашы рукі длінныя, да? Вельмі мне цікава, я думаю, і Святлане таксама, а вось як это выглядае ў трэку гэтых перамоваў з Трампам, з ЗША, перамовы, якія вядзе рэжым, як это можа паўплываць, не паўплываць вось на гэтыя перамовы, на працэс вызвалення беларускіх пазняволеных, бо як бы беларускі бок быццам бы дэклараваў, што конечно, мы ідзём на саступкі, мы выпускаем, а на самай справе пакідаюць, імкнуцца зрабіць усё, каб людзей трымаць на ланцужку нават за мяжой. Бачыце,
Лукашенко вже нават ліфт свой, напевно, прасаваў, рыхтуючись до візиту у Белый дом, але в апошні час стало вядома, што Трамп яго не запрашае толькі на гэты сусветны, гэты, як ён там завецца, сусветны гэты форум мировы, гэты, ці як яго Рада там мира. называюць, да, і вы правильно сказали, да, Рада мира. Ну и, безумоўна, беларускі рэжым подвышае, напэўна, стаўкі ў гэтай гульне под назваю «Сделка» ці перамовы з амерыканскім бокам. Безумоўна, гэта паўплывае. Не ўспеў амерыканскі бок паставіць пытанне пра тое, што беларускі рэжым павінен пакідаць людзей у краіне. І мы бачым, што з 250-235 ўсё ж засталіся ў краіне, так? А тут новая, вам, калі ласка, новая такая форма рэпрэсій, ануляванне пашпартоў. І зараз амерыканскаму боку магчыма прыйдзецца займацца яшчэ і гэтым пытаннем, ставіць гэтае новае пытанне, ну то бок траціць час на перамовы, каб усё ж гэтыя рэпрэсіі, вось такія новыя формы рэпрэсій беларускі рэжым не прымяняў у дачыненні да тых людзей, якіх ён вызваляе праз так званае памілаванне. А вось што рабіць чалавеку, які апынуўся ў такой сітуацыі? Ці можна абскардзіць гэтае рашэнне або дамагчыся дапамогі праз міжнародныя інстытуты? Ну, бачите, абскардзіць можна толькі тое, што ляжыць у прававым поле. Мы уже сказали з вами про тое, што гэта прававое бязмежжа. То бок, гэтыя вось факты, гэтыя дзеянні, яны не прапісаны ў законе. А калі няма ў законе, то немагчыма абскардзіць. Але мы уже сказали з вами про тое, што і маўчаць не трэба. Я ўжо сказаў про тое, што трэба спрабаваць уступаць у камунікацыю з беларускім рэжымам і, конечно, не маўчаць. Як мага шырэй распаўсюджваць інфармацыю про тое, што беларускі рэжым вынаходзіць новыя формы рэпрэсій. Таму што, калі уже мы казалі, калі яны внеслі ў базавы закон палажэнне про тое, што нават грамадзянства, атрыманае па нараджэнню, яны ж яго не пазбаўляюць, а як бы закамуфлявалі ў такую форму, згубіў. Калі чалавек здзейсніў экстрэмісцкае ці нават тэрарыстычнае крымінальнае злачынства па версіі ўлады, то ён можа згубіць грамадзянства. Бачыце, як яны абайшлі? Таму што і асноўны закон беларускай канстытуцыі, і міжнародныя правовыя акты, яны ж кажуць про тое, што нельга чалавека пазбаўляць адзінага грамадзянства, атрыманага у тым ліку і па нараджэнню. А тут беларускі рэжым пайшоў праз страту і такім чынам як бы кажа, што гэта віна самога чалавека. Ён здзейсніў злачынства, значыць, страціў грамадзянства. Ці пойдзе беларускі рэжым на гэты крок? Ну, бліжэйшы час пакажа. Але вось гэта першая ластаўка, як кажуць, да таго, што вось першы крок да безграмадзянства, таму што, ну, так сабе, скажу, адчуваць без пашпарту ў кішэні, ці з пашпартам, які ведаеш пра тое, што ён ануляваны. Вы уже казалі пра тое, што і тут жа і Інтэрпол могуць яны уключыць, так, і, напрыклад, дзесьці я набуду квіток на самалёт, а дзесьці мяне в аэропорту могуць і затрымаць, і прыйдзецца час губляць, каб даказваць на тое, што ты не тэрарыст, ды не экстрэміст. Але мы жывем у прававым полі, тут у краінах Еўразвязу. Я думаю, што гэтыя пытанні, яны будуць хутка вырашацца на карысць нас, беларусаў, якія вымушаны былі пакінуць часова сваю родную хату. Ну, вось якраз пра нас, беларусаў, якія вымушаны былі пакінуць. Спадар Леонід, напрыканцы нашай размовы, давайте паразважаем все-таки над рызыкамі. Ці можа гэта практыка, вось, якая прыменена зараз у дачыненні былых палітвязняў, ці можа гэта практыка пашырыцца на ўсіх, хто з'ехаў з Беларусі пасля 20-го года? Пасля выбараў, пасля пратэсту? Ну, вось, бачыце, мы уже сказали, што гэта новая форма рэпрэсій. Беларускі рэжым зрабіў гэты крок і будзе назіраць за сітуацыю, у тым ліку і за міжнароднай рэакцыі. Той жа спецпасланнік Трампа Коул, як ён гэта, як кажуць, праглытне гэтую навіну, ці зараз ён уступіць у перамову з беларускім рэжымам, каб яны спынілі гэтую ганебную практыку. Усё будзе залежыць ад гэтых складнікаў, так? Як на гэта будзе рэагаваць у тым ліку і міжнародная супольнасць. І ад гэтага залежыць вось
ну, далейшая ситуація. Калі прагляне амерыканскі бок у першую чаргу, тому што ён вядзе перамовы з беларускім рэжымам, больш беларускі рэжым сёння, акрамя як амерыканскі бок, ён ні з кім не перамаўляецца, з намі ён не хоча садзіцца за стол перамоваў, я маю на ўвазе з тымі беларусамі, якія з'ехалі. І зараз вось ідзе такая гульня, і час пакажа, вось, калі не будзе рэакцыі, то, безумоўна, рэжым пойдзе далей. І будзе у нас і тое, што адбывалася ў Нікарагуа, напрыклад, магчыма. Гэта таксама беларускі рэжым уключыць, таму што мы ж бачым яшчэ адзін фактар, які вельмі нервуе дыктатара, гэта тое, што ён можа ў хуткім часе пакласці сабе ў кішэню, у тым ліку і ордер на арышт, маючы на ўвазе міжнародны крымінальны суд. Але гэта ўжо іншая такая навіна, но тым не менш яна таксама вось у гэтым звязку прысутнічае.